Ой, я як помру, ви адсюль смецце самазвалами будете вывозить. Ну, гэтага ўсе хочуць. Ну, бачыш, сёння фарміруюць традыцыі не мы з тобою, там не дарослыя і не бабулі з дзядулямі, а тик-ток. Бачу, што бабуля ляжыць на ложку. Я так пытаюся, ну как бы бабуля тоже памерла ці не? Пра сваю смерць, калі я думаю, то я думаю, ну як так зрабіць, каб гэта было прынамсі на фізічным узроўні, матэрыяльным, каб гэта не рабіла шмат клопатаў блізкім. Ты агулам баішся смерці? Я баюся. Хаця я вось каля 15 год прапрацавала, і я бачыла, як паміраюць дзеці. Я баюся. Ну, таму што чалавек, ён, мне падаецца, калі людзі кажуць: ой, ну я ўжо не баюся, я ўжо там все бачыў, мне ўжо жыць надаела, калі старыя людзі вот так вот кажуць, мне падаецца, што яны крыху не шчырыя, таму што чаму мы баімся смерці, не падаецца я, таму што мы не ведаем, што будзе там, вот за жыццё скончыцца, і мы не ведаем, што там будзе. Вот я баюся таго, чаго я не ведаю. Ты не дапускаеш думкі, што там нічога не будзе. Ты думаеш, што там будзе нейкі працяг, некая другая серыя, наступны сезон гэтага шоу, так? Я упэўненая ў гэтым. Вот. Окей. Праца в хоспісе мне дае эту упэўненасць. Тут, ну, это не пра веру. Я ведаю, что это не скончивается. Человек, он приходит на этот свет со вдохом, а сыходит з апошнім выдохом. І вось калі ён сыходзіць, тут сканчивается натуральна праца там сэрца, лёгкіх, вантробаў, то бок чалавек рухацца не можа. Чалавек, ён складаецца, мы ведаем это, ён складаецца з цела і складаецца з душы. І тады вялікае пытанне, куды дзіваецца душа. Не, пачакай, окей, пачакай, давай тады я табе задам пытанне. Дык чаму тады страшна? Ну, калі будзе другі сезон, і туды пойдзе толькі душа, яна ж светлая, яна бязгрэшная, правда? То бок усё, што чалавек рабіў кепскае, за што можа быць умоўна расплата, вось гэта ж рабілася не душою, правда? Канешне, душою. Адказнасць нясе душа, не цела, но цела яно пакутае фізічна, а вот там эмоцыі, думкі, вот все тое, што там кіруе, это ж не толькі пра цела. І мне падаецца, што нам дапамагае рэлігія вельмі шмат зрабіла, каб мы мелі нейкія адказы пра смерць, каб мы мелі адказы. В нашым уяўленні там это смерць з касою, нейкая там такая жанчына, старая чамусьці жанчына, в хустцы з касою. Ну, слухай, жанчына з касой, это такая жанчына, такая з касой, вот такой вот русай, прыгожай, і яна тебе там сустракае. Ну, можа быць і так. То бок это ж пытанне інтэрпрэтацыі. Но чаму, калі жанчына з касою уяўляюць з эту кастлявую старую з прыладай працы, а не жанчыну реально з некай русай касой праз там плячо перакінутай, которая гасцінна цябе сустракае. Можа, это мужчына. Можа, так, можа, это мужчына. Это про тое, ведаеш, мне вот эта вот смерць, яна вот ёсць першы досвед, першае сутыкненне у жыцці чалавека, калі ён сутыкаецца са смерцю. Ну, як правіла, это ў дзіцячым узросце адбываецца. Ну, глядзі, як я памятаю, вось як я першы раз бачыла смерць, гэта было ў вёсцы, мне было гадоў 5. І ў вёсцы загінула маладая дзяўчына. Ну, реально, вельмі маладая. Яна не была з блізкага круга там маіх знаёмых, але ў вёсцы ўсе ўсіх ведаюць. І я проста помню, што баба Шура, гэта гаспадыня, у которой мы жылі на кватэры, мяне там за руку взяла, яна ішла на пахаванне, як бы мяне з сабою взяла на это пахаванне. Гэта там не за стол, нікуды, это просто вот ехала машина, грузовик вот с откинутыми бортами, там стояла эта труна на постеленых нейкіх там дыванах, вось. І там ляжала эта дзяўчына, я нават не бачыла, бо я ж малая там. Весельныя сукенцы. Так, але яна ляжала ў весельнай сукенцы, і потым уже гэтыя бабы там перагаворвалі, што от, такая красивая, ў весельнай сукенцы, гэтак шкада дзяўчыну, што... І у мяне вось быў гэты диссонанс. Я не разумела, чаму з аднаго боку як ну круто, што там весельная сукенка, да, все такое. А з іншага боку на яе ўсе шкадавалі, і ну у дзіцяці не было гэтых ацэнак нейкіх. Я не разумела, там кепска гэта, не кепска, добра, весела, сумна. Ну я просто вось так глядзела, шырока
адкрытымі вачамі на тое, што адбываецца. І я просто нават зараз памятаю гэта адчуванне такога чыстага ліста, што нешта новае адбылося, чаго я раней не бачыла ў жыцці. І гэта смерць называецца. У мяне быў досвед такі, вот першага сутыкнення са смерцю, калі мне было год 5, я дакладна памятаю, што я яшчэ в школу не хадзіла, і мяне оставілі на летнія канікулы з маёй прабабуляй. Ёй на той час было больш, чым 78, каля 80 год. І ёй стала кепска в хаце, і яна мяне з маёю сястрою отправила и сказала: вы идите, дети, идите, посидите на лавочку, мне там дрэнна, я, напэўна, буду паміраць. То бок яна што хацела зрабіць? Яна хацела, каб мы гэтага не бачылі. То бок яна хацела нас зберагчы ад гэтага, тому што это не дзіцячая справа, назіраць за тым, як нехта прыходзіць альбо нешта прыходзіць і забірае чалавечае жыццё. Ну і мы пайшлі, сели, сидели там, дзеці малыя. Мне падавалася, што мы бясконца сидели там. Ну і я кажу, уже, напэўна, там бабуля памерла, ўжо трэба пайсці паглядзець. І мы так акуратненько заходим в эту хату, і так я памятаю, як я открываю там у сенях двери, потім у хату открываю двери, такая цішыня. Эта цішыня мяне не спалохала, потому что в 5 год яшчэ, калі дзіцёнак не ведае, чаго палохацца, ён не палохаецца. Ну і мы так приходим, я так заходжу, бачу, что бабуля ляжыць на ложку, і я так пытаюся, бабуля, ты уже померла ці не померла? А яна каже: «Дзе з табою памерці, ты памерці не дасі». І неяк это так, было нейкім таким, жартам, не жартам, про это все забылі. А потым такі другі ўспамін у маім жыцці, калі у нас в сям'і загінуў даволі малады мой дзядзька. Ён разбіўся на матацыкле. Ён такі малады хлопец, быў 2 метры ростам, такі шыкоўны, жаніцца збіраўся. Ён паехаў катацца пасля арміі на матацыкле і разбіўся. Я памятаю, як нас, дзяцей, то бок не было такога, што зараз ёсць, калі дзяцей спрабуюць не ўцягваць у такія даволі резкие, шокуючие, травматичные моменты. Я памятаю, як там стояла труна з небожчиком посеред хати, тому що ранее традиції поховання не були не такі, як зараз. Стояла труна, це було, може, май місяць або червень, було доволі горяче. Були піони, був такий, пах. Я от усе життя, я пам'ятаю, такий дивний пах. Тому что ховали ж ранее не на другий день, а там 3 дні труна стояла. Это была такая махчимость родным развітацца. То бок там былі певчыя, яны плакалі, людзі гаварылі, прыходзілі, вся вёска збіралася, там і аколіцы збіралася. І мы такія дзеці бегалі, як дзеці, реально мы бегалі в даганялкі каля этой труны. І вот это вот так вот было. Потым мне там давалі нейкія заданні, палічы колькі людзей, там відэльцаў хапае, не хапае. То бок, вот у маім жыцці сутыкненне са смерцю, оно было таким нечым вельмі натуральным. І вот это вот прывучэнне нас в сям'і было, што ёсць радоніца, што трэба прыбіраць за могілкамі. Нас, дзяцей, бралі на гэтыя могілкі. Мы там стаялі таксама на гэтых могілках, там і гуляліся, і ніхто нас там моцна не адштурхоўваў. Там прыходзіў бацюшка, ён там свяціў гэтыя могілкі. То бок у мяне было такое уяўленне. І у мяне не было таго, што я спалохалася смерці. То бок мяне у маім дзяцінстве ніхто не спалохаў. Тому что для дарослых это было таким натуральным процессом жыцця. Яно передалося, в маёй сям'і передалося. А чаму табе зараз страшно? Калі ты дарослы становішся, ты пачынаеш задаваць пытанні. Окей, цела памірае. А што з душою? Куды дзіваецца душа? Трэба сказаць, што рэлігія, як інструмент, які манаполіі з'яўляюцца на трактаванне таго, што такое жыццё, што такое смерць, як трэба жыць. То бок рэлігія, яна таксама паказвае, што калі вы тут будзеце жыць на этом свеце, будзеце жыць недобра, будзеце чысцілішча і пекла. Я вырасла в сям'і, рэлігіёзнай, то бок да царквы хадзілі, в Бога верылі, і такія правила па жыцці былі, што жыць трэба годна, нікому не трэба рабіць кепскага, таму што табе гэта вернуцца.
там хлеб раскидывать нельга, то бок, ну, мы жили реально по таких, ну, традиціях, по яких зараз не живуть і дітей не виховують. Чому Ну, зараз? не І зараз виховують. так само не живуть. А хто сьогодні каже дітям, що треба робити нечто кепське? Ну хіба так буває? Я думаю, що ні. Ну, я думаю, што ну, вось, ведаеш, як змяняецца уяўленне пра пахаванне чалавека, як змяняюцца традыцыі пахавання, ну, таксама змяняюцца і гэтыя падыходы, і філасофія змяняецца. Людзі 3 дні дома ў сябе ўжо труну не трымаюць і певчих не запрашаюць. Ну, ведаеш, я памятаю, мы жылі пэўны час таксама яшчэ ў дзяцінстве ў такіх вельмі маленькіх дзіўных кватэрах. Гэта былі двухпавярховыя дамы без усялякіх зручнасцяў, з вузкімі драўлянымі лесвіцамі. І ну, там, калі нехта паміраў, то гэта была проста ну, некі жах, таму што ні труну ўнесці, ні вынесці. І літаральна там летні на прасцінах з другога паверху спускалі гэтыя труны. Гэта ну, ніяк не дадавала некай значнасці. Гэта быў ну, здзек, вот, честно так сказать. Ти хоч ти його доставай з тої труни, ті боком став, ті що. Ну, правда, вот реально. І ну, я зараз нормально ставлюся до того, що є ці ось залі, де можна поставити, туди некого запросити. І дома, ну, не робити гэта дома. Якби я схиляюся до того, що гэта нормально. Ну, магчыма, але я кажу про тое, што вось, ну, раней в нашай традыцыі, беларускай традыцыі, як казалі, што вось там прыйшоў апошні раз у свой дом. Заносят головой, выносят ногами. Вот эта вот вся гісторыя. Зараз гэтага няма. І я думаю, што вось, напрыклад, я это, напэўна, апошняе такое пакаленне, якое бачыла гэтыя традыцыі. Мае дзеці гэтага ўжо не бачаць. Яны не, нават, ну, там, можа, ведаюць такое на ўзроўні гумара, што вот там вперед ну, так, ногами. Да, вперед ногами. І все. Альбо тое, калі там нябожчык памірае, што трэба люстэркі закрыць, ну, как бы зачыніць, каб душа там не адлюстроўвалася. То бок, я это ў сваім жыцці бачыла, і это тое, што перадавалася ад маёй маці, ад маёй бабулі, ад прабабулі, а ёй ад яе прабабулі. То бок, сённяшнія нашы беларускія дзеці, яны гэтых традыцый не бачаць. Ну, то бок, это вот абрываецца. Я пра это кажу. Моцна змянілася жыццё, таму мяняюцца і нейкія традыцыі. То бок, калі раней не было гэтых магчымасцяў і жывыя, і мёртвыя тыя 3 дні мусілі правесці разам, напэўна, засцерагаліся, там і люстэркі завешвалі, там, можа, дзверы адчынялі, зачынялі, нешта такое, там, да, свечкі палілі, там, не ведаю, малітвы чыталі. Ну, напэўна, калі зараз гэтага можна не рабіць, то, можа, і традыцыі застаюцца такімі чыста дэкаратыўнымі больш. Але вось, ну, з чым я з табой згодна, што калі быў рытуал, калі быў працэс, то гэта дазваляла прыняць. То бок, гэта быў нейкі перыяд, нейкі час, калі вось можна было ну, не тое, што змірыцца, можа, канчаткова са стратаю чалавека, але ну, зразумела было, што рабіць, каб развітацца. Зразумела было, што вось можна там яшчэ за руку патрымаць, адзець нешта там лепшае чалавеку, ну, паплакаць, ну, дазволіць сабе ў гэту сітуацыю занырнуць і з яе вынырнуць. То бок зараз гэта все робіцца хутчэй, робіцца праз спецыяльна навучаных людзей, вось як ты кажаш, just a business, і магчыма таму прыняць страту, асабліва калі вельмі блізкага чалавека, бывае складана. То бок ты ну, не бачыў яго вось мёртвым у сваім доме, і нібыта ён жывы ці яна. Это правда чистюткая. Наши продки, яны былі в этом плане больш беражлівымі да родных. Потому что, да, вельмі важно, вот калі там кажуць паплакаць, таму ж пехчу чего запрашалі. Потому что человек, калі ён плача, вот там этот кортизол, это вот яны былі такія мудрыя, яны ж не ведалі там ні про кортизол, ні про серотонин, ні про што яны такое не ведалі, але яны вот былі мудрыя, што яны давалі не нябожчыку 3 дні, яны давалі родным 3 дні, каб развітацца, каб падумаць, паплакаць, каб сабрацца, вось. І вот эта гісторыя з тым, што ну вот моя прабабуля, яна паміраць яшчэ не збіралася, а ўжо адзенне было сабранае. Моя бабуля паміраць не збіралася там в 50 год, я памятаю, яна толькі выйшла на пенсію, яна сабрала сабе адзенне на пахаванне. Вот это вот все, яно было, ну слухай, я не ведаю, мы это губляем.
То бок это традыцыі, а мы іх, ну вот калі казаць пра традыцыі пахавання, да, пра традыцыі, як это рабілася, і тое, што зараз прыехалі людзі, прынеслі, вынеслі, тое, што ёсць пахавальныя дамы, безумоўна, это комфортна. Але я думаю, што нашыя продкі не такія дурныя былі. То бок это вось пра тое, што пра это не прынята гаварыць. Ну, тут у нас зараз пасля 2020 года іншых ёсць праблемы. Падаецца, што калі вось мы на эміграцыі і мы праходзім праз тое, што мы наогул не можам пабачыць нашых родных. І это да канца не закрыты этот працэс, і ён, канешне, ён вісіць, і ён не можа быць закрыты. Таму вось тое, што было ў нашых продкаў, то вельмі такая была зберагаючая гісторыя. Ну, бачыш, у іх была такая раскоша развітацца. Мы такой раскошы не маем, і таму ну так, мы купляем гэтыя паслугі, каб нехта за нас пахаваў нашых мёртвых. Але вось ведаеш, ты кажаш, што традыцыя сыходзіць, а я вось думаю, што жыццё змяняецца і прыходзяць на змену іншыя традыцыі. Я недавно чытала пра традыцыю перадсмяротнай уборкі. То бок, калі чалавек у пэўным сталым веку яшчэ не збіраючыся паміраць, як бы думае, што рабіць са сваімі вось рэчамі. І у мяне ёсць адна знаёмая сталая жанчына, сваячка мая адна. І вось мы калі да яе прыходзілі раней, яна заўсёды казала: "Ой, я як памру, вы адсюль смецце самазваламі будзеце вывозіць". І разумееш, яна нібы так нават гэтым ганарылася, што вот я столькі ўсяго назбірала, і яна там паказвала, што а вось у мяне там басаножкі, я іх купіла ў 70-м годзе, вось у іх клей высах, падашва ад верху отваливаецца, але яны мне дарагія, вот я іх палажу зноў у эту пудэлаку, эту скрынку, паставлю ў шафу, вот тут яны стаяць, можете выкінуць, я памру, не пытанне. І то бок вось гэта ўсяго шмат. Я недавно рабіла проста уборку, не перадсмяротную, я там збіраюся мяняць кватэру і умоўна так складваю. У мяне столькі рэчаў, што вось, ну, дзякаваць Богу, што я пакуль сама маю сілы іх упарадкаваць. Я думаю, што ну, трэба неяк вучыцца вось такія традыцыі ўводзіць, бо памірае чалавек і вісіць яго старонка ў сацыяльных сетках. Мы не можам яе браць, бо мы не ведаем паролі. Мы не можам адкрыць там яго ці яе камп'ютар, бо таксама там всё на там пальчыках, напрыклад, на адпечатках. І то бок вось гэта, ну, як бы, калі ўжо змянілася жыццё, калі ўжо мы жывём у дыджитал-свеце, то трэба не толькі трымацца за вось старыя традыцыі, которые ад прадзедаў спакон вякоў, але і думаць, фарміраваць вось гэту сучасную культуру смерці, каб тыя, каму прыйдзецца нас хаваць некалі, не сёння, не заўтра, яшчэ не скора, каб гэта не было для іх траўматычна потым вельмі доўгі час. Ведаеш, моя дачка мне што сказала? Яна казала: я TikTok глядзела, і там была вельмі прикольная ідэя, калі чалавека, ён папрасіў, каб яго спалілі пасля смерці, креміравалі, да, спалілі яго, раскапалі яму, кінулі туды прах і там у некай вясковай там на вясковай зямлі і пасадзілі яблыню. Яна кажа: о, класная традыцыя. Ну, ёсць такая традыцыя у Швецыі, здаецца, такі ёсць парк, то бок там вось кожнае дрэва, гэта дрэва, которое выросла на праху чалавека некага пэўнага, это прям вот такія могілкі. Але, ну, калі па нашых, па беларускіх законах, то гэта нелегальна, так рабіць нельга. Ну, дзеці, яны вось жывуць у уяўленні таго, што... Ну, бачыш, сёння фарміруюць традыцыі не мы з тобою, там не дарослыя і не бабулі з дзядулямі, а TikTok. Реально у дзяцей вот это вот уяўленне пра смерць, яно змяняецца. І вось я, ведаш, мы з тобой гаворым, я вспомнила, що такі траўматычны момант у сваім жыцці, калі у мяне вельмі нечакана памёр дзядуля, раптоўна. У мамы з татай мусіў быць юбілей, 50 год, і там побач нарадзіліся, і як бы збіралася вялікая сям'я, шмат родных збіраліся ехаць, як бы вот іх віншаваць, просто раптоўна памёр дзядуля. І это быў такі шок для нас усіх. Ну і вось так казалі, вот збіралі там на юбілей, вот беларусы умеют вот парадаваць, да, вот это вот впихнуть. Збіраліся на юбілей, а вось там Юрак сабраў нас тут вот на это. І это, ну, в шоку реально былі ўсе. Памятаю, што я вось з горадні ехала ў вёску. Бабуля была реально в нейкім невменяемым стане. Ну, тому что это было, жыў чалавек, было как бы здоровы, все было окей, и вот как бы, ну вот так вот. Потым прайшло 40 дзён, і мы пайшлі в царкву, і там быў такі вот, ну, как бы бацюшка, і ён, я такая заплаканая была, і там трэба было ісці да споведзі. І
І от я неяк так пайшла, і такая заплакана была, і ён мне кажа: трэба было не плакаць. Сёння плакаць ужо нема чаго, трэба было да мяне падысці учора і папрасіць, я б яго ўваскрэсіў. І вот гэтыя словы, канешне, яны для мяне, да, былі такімі моцна шакуючымі. Я пачала, так нервавацца там, і тата гэта заўважыў, ён проста мяне, забраў адтуль, таму што ён гаварыў за мной, і это было такія недобрыя такія былі рэчы. І я хачу вярнуцца да таго, што все ж таки рэлігія, яна збольшага фарміруе наше ўяўленне пра Слухай, гэта некая спекуляцыя, так нельга гаварыць. Ёсць людзі, якія не баяцца смерці, ёсць людзі, якія на всякі выпадак, як я, лепш прытрымлівацца. Слухай, калі я пра сябе думаю, што я сваёй смерці не баюся. Я баюся смерці каго-небудзь з блізкіх, бо гэта прыняць цяжка. Як бы і пра сваю смерць, калі я думаю, то я думаю, як так зрабіць, каб гэта было прынамсі на фізічным узроўні, матэрыяльным, каб гэта не рабіла шмат клопатаў блізкім. Гэтага ўсе хочуць. Але ведаеш, калі яшчэ казаць пра адрозненні, то бок раней было, як это вы там старога чалавека, які ўжо не моглы, вы аддасце камусьці. Хоспіс, або там сидзелка будзе. І вот эта гісторыя, што няма дачкі, дачка не можа справіцца, а калі дачкі так няма, што невестка не можа справіцца. І тут беларусы, мы такія даволі жорсткія в этом плане, такія непрымальныя. Я шмат бачыла гэтага. І там эта дачка, яна мусіць апекавацца, і это, да, калі чалавек лежачы, і тут праблема в тым, што там трэба спецыяльныя веды, там памперс памяняць трэба ведаць як, пролежні, нават замяніць прастыню, все, это трэба веды. То бок людзі, якія навучаныя, якія ведаюць, як это рабіць, канешне, яны это робяць прасцей, это зразумела, не так траўмуючы для чалавека, які ляжыць. То бок тут это вельмі важна. І зараз тое, што мы маем такія паслугі, тое, што мы маем хоспісы, это, канешне, тое, што мы маем спецыяльныя дамы-інтэрнаты, і тое, што я так мару, што мы в нашай Беларусі мы пабудуем такую добрую сістэму для людзей, якія, калі ўжо там здарыцца, што яны самастойна не могуць жыць, захочуць жыць у такіх дамах, а не аддаваць эту утапёку сваім дзецям. А дзеці будуць прыязджаць, унукі будуць прыязджаць, і это будзе натуральна, роўна, это будзе пра жыццё, это будзе пра якасць жыцця. Бачыла такі дом, у мяне там мае адныя сябры жывуць недалёка ад такога дома, я просто хожу, і там шкляныя вокны, і я бачу, як там збіраюцца на сняданак сталыя людзі, жанчыны ў асноўным, конечно. Там пасля яны сядзяць, нехта вяжа, нехта гуляе ў даміно, там нейкія карткі. І я запытала, мне кажуць, да, тут такі дом, дзе жывуць сталыя людзі, да іх па выхадных прыязджаюць шмат маладых, тут там некага на вазку вывозяць, там з нейкім падручку гуляюць, да. То бок я такое бачыла, і мне такое так, ок. Мне падаецца, калі з плюсаў таго, што там традыцыі змяняюцца, это вельмі класны плюс. І сацыялізацыя гэта, чалавек не адзін на адзін, калі там ходзіць, соображае нешта. Тут ведаеш, у чым справа? Справа ў тым, што там можа быць арганізаваны прафесійны дагляд, і чалавеку проста не баліць. Ён не пакутае, таму што людзі, калі яны ўжо яны в ложку ляжаць, там дакранацца рэальна, это балюча. А людзі, якія умеюць это рабіць, і это ёсць пра якасць жыцця перад смерцю. Это тое, чым павінны займацца дарослыя хоспісы. І чалавек будзе вольны выбіраць, дзе ён хоча паміраць. Хоча дома паміраць з сям'ёй, а хоча паміраць з хоспісе, і з ім могуць быць родныя да апошняга. То бок это тое, чаго сёння ў нас няма. Трохі ёсць, нават з нядаўняга досведу расказвалі, што там прыходзілі ў хоспіс у дарослым Гродні, там і галаву памыць нейкімі спецыяльнымі шампунямі. Дарэчы, прыходзілі і там не святары, манашкі прыходзілі, там манашкі прыходзілі, валанцёры прыходзілі, там нешта нейкія слодычы прыносілі, хаця там яны ўжо там нейкія адкрытачкі, пачтовачкі, то бок і нават не толькі валанцёры да чалавека, который памірае, але да блізкіх
блізкіх, которые побач сядзяць. І казалі таксама, што лекары да сваякоў ставяцца вельмі так зберагаючы, то бок што вы сказалі, што вы тут уже былі доўга, вы зараз там чалавек заснуў, вы пайдзіце адпачніце там. У нас там ёсць сталоўка, можа вы не елі. Вось мы зараз там вколем нешта абязбольваючае, альбо там нейкія ўжо наркотыкі, калі ўжо там апошнія дні, то вы можете паехаць дадому паспаць. Але ж ведаеш, я это бачу по-іншаму. Я бачу, што чалавек не знаходзіцца в адным пакоі, а што это дабл пакой. І роднаму не трэба ехаць дадому паспаць. То бок ён можа выбіраць. Для яго ёсць месца, дзе ён можа прынесці сваю бялізну, свой посуд. То бок я это вот бачу так. Вот для мяне это вот про это, про дабл-хату. Как бы дабл вот такія хатнія умовы. Ментальна будзе шмат патрабаваць, да, але арганізаваць это не так складана. Слухай, але пачатак ёсць уже. Пачатак ёсць і, магчыма, нават тое, што дадому паехаць, гэта можа і лягчэй. Змяніць абстаноўку не трохі, там, патыхаць проста іншай атмасферай. Там. Гэта ж таксама дае нейкія ж рэсурсы, нейкія шансы. Тут ведаеш, што яшчэ важна? Важна тое, што мы, як мне падаецца, беларусы, не надта падрыхтаваныя да таго, што чалавек будзе сыходзіць. Зусім не падрыхтаваны. Да. І это вот таксама, это пра тое, дзе можна і трэба працаваць. Это вот пра вот гэтыя паслугі. А калі не падрыхтаваныя родныя, чалавек, які збіраецца сыходзіць, яму таксама нервова, ён таксама не в релаксе, ён таксама не в спакоі. І яшчэ мы ж такія беларусы, мы ж не прагаворваем. Мы з апошніх сіл трымаемся, как бы трэба падтрымліваць, трэба трымацца. То бок, мы не прыйдзем, мы не скажам чалавеку, які хварэе, напрыклад, і ўжо мы бачым, што там, застаецца там тыдзень, напрыклад. Мне цяжка, мне складана, я таксама баюся. То бок это як бы і гучыць так даволі дзіўна. Што калі родныя прыходзяць, яны як бы дзеляцца тым, што яны адчуваюць з тым чалавекам, з якім яны пражылі. І вот нам падаецца, што калі чалавек захварэў, то яго трэба зберагаць ад натуральных, нармальных, зразумелых вот этих вот эмоций и стадий. Про это покрысе мы начинаем говорить, мы такие больше уражливые становимся, мы такие больше открытые становимся. А чему это важно? Потому что коли родный, он не мае права показать, что ему так само тяжко, ему так само страшно, и он, так само как бы в разгубленности. Хотя вот мы там ведаем, что там рабіць, службы там ёсць, это все мы ведаем. Но это не про то. Мне трэба трымацца, мне трэба быць там стойким. Потым это... Калі чалавека уже няма, это дагоняе, как бы добавляе вот это вот в этап вот этого гаравання, оно добавляе вот этой вот остроты этого болю. Таму это вот з этим яшчэ звязана. Яшчэ, што мне падаецца, што вот у нас у беларусаў, я так все крытыкую нас, але мне хочется, каб, мы паглядзелі на сябе так. Мы не бачым розніцы паміж тым, каб перажываць гора і сумаваць. Это вельмі розныя процессы. Бок переживать гора и сумовать, потому что мы, коли сумуем, мы тады в этот стан мы укладаем и почуццё вины, и агрессию, и виноватим то себе, альбо того человека, кто помер. То бок там вот мы не доходим до той стадии, коли треба зразумець все, вот тут я бессильный. Вот там вот этого нема. А вот это вот дойти до этапа я вот тут вот бессильный, это есть, коли правильно выбудованный этот процесс горевания вот этого. И нават вот такие, как бы часы, зразумела, что с 2020 года на социальные проекты, на социальную сферу мало что тут застаецца, мы засяроджаныя паговорить про іншае. І слухай, дарэчы, ведаеш, я, можа, переключуся, хочу сказаць, што я памятаю, там я калі дзіцёнкам была, і я там нешта казала бацькам, і яны кажуць, да гэтага трэба яшчэ дажыць. Зараз это такая роскаш.